Шчыра вітаю ўсіх, хто заглянуў на канал «Усёмухі». Все вы, напэўна, чулі словы вядомага класіка рускай літаратуры Александра Сергеевича Пушкіна, які сказаў: «Любві все возрасты покорны». І я думаю, за пэўны прамежак часу ўпэўніліся, што сапраўды гэта так. Каханне, яно ёсць і ў маладосці, і ў сталасці, і нават больш пажылым узросце. Яно здольна ствараць цуд, робіць чалавека прыгажэйшым, чысцейшым душой, лепшым, чалавекам, які гатовы на любыя учынкі дзеля свайго каханага ці каханай. Вершык я сёння напісала, я думаю, будзе цікавы для людзей любога ўзросту. Назвала я яго «Абдымі мяне, каханы». Абдымі мяне, каханы, самы блізкі чалавек. Я душой табе аддана застануся на ўвесь век. Ты прабач, калі часамі выпадкова нагрублю, толькі вер, што паміж намі маё цвёрдае люблю. І пяшчотнасцю, і ласкай я сагрэю воблік твой, расцвету, як поле краска, калі побач ты са мной, заквітнею ружай кветкай, вясёлкаю абдыму, вянок з песень спляту рэдкіх, толькі табе аднаму. Абдымі мяне, каханы, чалавек ты родны мой, ведаю, ты мне адданы, хоць не поруч, а са мной. Подписывайтесь, калі ласка, на мой канал, дзяліцеся маёй ссылкай со сваімі сябрамі і знаёмымі, ставьте лайки, пишите каментарыі і самае галоўнае, кахайце і будьце каханымі. Да сустрэчы, усёмухі!